А есть у тебе конверты? Без марки, без подпису. Дай один мне блакитный. Напишу на им адрес. Беларусь, Украину синячи. Мои земляне, с вами я живу на ласковой и ветливой планете. И тут я потаемно на прыгмете трымаю для поэзии поляну. Из ее одно имя давно ношу я. Из верности удержного нащадка я с ее делюсь от теплыми дождями и вышитой узорами кошулей. Я той поляны до конца жихар. Отданностью такою гонорусь. Надарится побыть у Беларуси, у гости запрошаю вас, земляне. Берег мудрой, таємной земли, от якого идуть корабли, я прымаю яе обшар, ни границ, только плынь, только рух. Уразается сонечный круг у земны переспелый шар, и становится берег земли маяком и развилкой шляху, и зеленые идут с корабли на сузорье счастливых веков. На Беларуси синить озеры, над Беларусью синие зоры. Вечер огнистый, упал небо светанье, тут с моей долей вечистой спотканье. Над Беларусью сребрный ветер, и Беларусь моя папороцкветка. Это сыны ее наканавали, тыя, что мать свою шановали. Ко мне загасло имя дорогое, озерное, боровое, каб з наших песень шэрыя гусі неслі ў выраі граі Беларусі. Што ёсць, скажы, у тваіх лугах і пушчах, чаго спрадвек шукалі песняры і пранасілі па мастах рыпучых, калі купалля лацілі кастры? Ад песень душы гордыя шчырэлі, мой край, твоёй силою жили, и летописи наши не старели, як не старела правда на земли. И сёння у травах над шмялиной вузой начуют звуки, кличут пясняроў, каб прагна притулили их до вуснаў, и як у казцы оживили снов. Калісьці паміж двух шнароў пшаніцы спынілі двое на мяжы плугі, і з іх адзін назваўся украінцам, і беларусам вызнаўся другі. Абое селі і на родных мовах паміж сабой гамонку павялі, і стала іх ратайская размова найпершай дыпламатыяй зямлі. Сусед суседу верыў, і ахвоча не раз дапамагаў у жорсткі век. Об Украине Марыць Богданович, на Беларуси Каменер живе. Тут сеч бунтарной едностью опарить, и усколыхне, як вольный ветер плес. Здаецца, лёс тревожного купалы згадал у Тараса неспокойный лёс. Я синявоким краем гонаруся, куды б вандроўный ветер не послал. Не жив бы у сердце сум по Беларуси, я Украину родною назвал. За лохвою белые чарунхи пенять берег кветель не густой, над лохвою шизе чаруты утарать с осенней водой. И несут с присадами от плесу соловьи рачных лилеев звон. До воды девчат, як дорозки, вечером сбегают под отхон. Знову лохва оздоблена... Нет. За лохвою белые чаромхи пенят с берег
квіцень густой. Над лахвою шизые чароты гутарась з вясенней водой. И несут с присадами от плюсу соловьи рачных лилеев звон. До воды девчаты, як бярозки, вечером сбегаюсь под отхон. Знов лохва оздоблена венками, что белеюць, як апошні снег. Може стане, что и моему чаканню приплыве один з іх по вясне. Чанка, наше давнее имя, это продки называли немовля. И коли дзяўчынка бегла по росе, Чапялінка, яе клікалі ўсе. Чапялінка, косы русыя. Чапялінка, беларусачка. Прарасталі чаракамі берагі, у небе жорвы адлічвалі кругі. І калі цымбалы ладзілі гру, Чапялінка, яе клікалі ў круг. На купалле у неба вогнішчым шугаць, на купалле с хлопцем папороть шугать. Ветка счастья заолела, что костер. Чапялінка, ты мое житё. Чапялінка, косы русые. Чапялінка, белорусашка. Чапяліначка. Продки мои, кровичи, камяне осторожно в долоне брали, клали першие городы. На веча майстроу скликали, каб послать скарыну родной мовою першую книжку створить. У навалу браты поуставали, скакали шаленые кони, с чистого сребра мячи синь наполам кололи, стякала я на полянами. Не тому каля гурки бароў столькі азёр сіней, як поўныя кублы стагоддзі. Шчэрбне па гарцу з кожнага, прыпамінамі свет напоўніцца. Гары мой ліпень маркі мімазёнка, ты даланістай папарцю выпка. У ночи життя зеленотравьем зелковым на твой спродвешный берег выйду. Разводили костры купальня протки, и песни полымливые спевали, свою землю веками уславляли, и не ходили от ее упрочки. Сберу я неостылое в уголе, и зоймется на нову костер струмливый. Я ведаю, костру моему николи не сгаснуть на земле счастливой. Меня открывали моры, меня открывали горы, и гора тяжкой навалой так само меня открывала. И я, на полу узведанный, проходил молкливым светком. Я добро не вызнал шлях, я ж не обрал каляины, бо ведал, я ж земля сына открыть повинна, каб с новой потребой жить и широму сердцу порадить самого себе открыть веку родиме правде. Плыловцы, а их кашули напял на дзвінні верховей. У синезне раки пожухли промені з-под вечерних вей, и только песня обдымала и раздымала береги. Плыли гонки, и ночи мало запел закончить дороги. Раньком латгальские козули стюдзенку удавы пили, а плесом белые кашули у песни новые плыли. Ва за тихой громадой лясову, за плячыма курганову зелячэвых, вогнішча лясёвае, вячэра патаемна тихих голосов.
Мне б над звенни берах обнимать, захлынаться пахом травостою. Хиба я у людей прошу не тое, край батькову любить и шановать. И тепер, накольки мои силы, берагу тебе и вековечу. Я с любых краев тебе привечу, усё отдам, ты только попроси. Землякам беларусам, якія ўзброшаныя часы царызму у пошуках кавалка хлеба вымушаны былі пакінуць радзіму. Беларусы, землямі чужымі разышліся бацькаўшчыны сніць, і галовы многія злажылі, не змаглі матулю прытуліць, а яна, пакінутая дзецьмі, не стагнала тойчы адчай. Просто в занядбаным поле дзесьці завярыў асот і малачай. Са зламанага талка старога адрасла жульвіца на лугу, а вятры нудзіліся ў чаротах, выраі прыносілі тугу. Ёй дзяцей сваіх чакаць вякамі, у радзімы матч на любоў. И весною книгалкой гукая, и шукая из блудливых сынов. Дай, зябелька чужаница, мне от ветру затулиться. Молчить, земля. Дай, зябелька чужаница, перасмяглому напиться. Уде, земля. Дай, зябелька чужаница, черной лусте поклониться. Грыміць, зямля, дай, зямелька кружаніца, за радзіму памаліцца. Не стрывала зямля, злыя ветры на чужыне, смага паліць на чужыне, хлеб каменны на чужыне, Бог не ўчуе на чужыне, родны край шукай. Звон росы и ветах, и дорога. Побач спять старые хутары, и моя сядзіба сніць старое на бацькоўскім сцішаным двары. Поворот и выгукнул вітанне. Клён мне падае свою руку. Мне цяпер, што першаму шпаку перад першым з выраю світання. Хавала па святочных днях, каб настаялася грэлка збурэлая на каранях. Яе наўрад і брыгадзіру трапляўся кельшак які, у пляшцы водары гадзілі ад валяр'янавай ракі. Яна сталела, не старэла, мацнела з каранёў зямлі, глынеш глыток, агнём гарэла, і як бальзам яе пілі. Так и во мне земли суцелле расходится у весних днях, як поемокшенное зелье, настоянное на коронях. Вечер смачно пахне сыродоем, приозерьем, бором недалеким. Б'ецца ён у звонкія даёнкі, успененыя рамонкавым настоем. У загонах дрэмлецца каровам па калена ў тумановай пары. Праплывуць яны нібы паромы па спатнелым ранішнім папары. Мне барамі шумяць гады. Я сегодня такі малады, што мне цяжка на ўсю вышыню утаіць, як і вам, цішыню. Сэрца гулкага слухае стук, як і вы, я штодня расту. Над барамі ляцяць журавлі, і звіняць, і сталеюць камлі, і падзяку прыносяць зямлі, той зямлі,
на якой узраслі. Я хачу навучыцца ў вас неспакоем запомніць свой час, прамізной карабельнай сасны шлях адмераць для новай вясны. Важка ўзруб малады для вякоў, легчы гулкім, трывалым вянком. Упершыню бессонніца змагла, пакутую падзумка ад камарыны, ужо да свеця ножку захварыла і шэрую ў нябытак паляла. І я, перадаголенай ціхвой, стаімся, быццам светка недарэчны. Чакаю, загрыміць прамень сустрэчны, скіраваны ў недабудак мой. І слухай няўрымслівасць святая, як у мяне бярэцца на світанне. Лісіца, лісіца, зразумела, ты не ведаеш свайго імя, такога ляснога, паважнага. Лес, зямля лісіца, гаспадыня лесу лісіца, сама па сабе невядомая. І толькі вакол яе логава, вакол лесу, у паляўнічых ботах, сноў даецца яе імя. Сходзіць ад лацінскага мам. І, можа, бяроза таксама, мама. Яна ж паіла мяне малога сваім малаком, бярозавікам. Я памятаю, як цягнуў губамі сок хмялелай зямлі. А потым бяроза спявала, гукала вясну мне і пасылала ў дарогу два словы, два матчыных словы. Не забывай. Нічога, што пясчаная зямля, ай сосны сокі дастаюць з глыбінь, і тут аселяцца чабор і верас, а сосны падрастуць, баравікі ўкленчаць у малітве лясавой. Па-свойму кожны будзе ўславляць той край, што даў ім сілу і нязломнасць, бо вечная карміцелька зямля гадуе іх і корміць з малалецтва. Давайте разглядзём сасновы бор. А прырэша шалела ліўнямі, захлыналіся берагі, нават яблыні сарамлівыя саду кінуліся ў лугі. Завязалі на памяць завязь, і да свецем за ціхіх хат наваколлю ўсяму на зайздрасць зноў вярталіся ў родны сад. Жнівень першы кісліцы зведаў, ім падставіў сваё плячо. Гой да ў вецер у вечар светлы зелянчо. Сад калыша, зямля зяблая, нецярпліва сукі трасе. Ноч, чаканне, крамяны яблык перакульваецца ў расе. Мне не сумна, што ідуць дажджы, у маіх дажджоў свая вясёласць. Мне б ісці цяпер па сціхлых сёлах, апускаць у рэкі ледашы. Адкупала лета свае дні, асмуглелі дзікіх выспаў грудзі, і дажджы гуляюцца, як людзі, пасля хмельнай удалой гульні. Хай не сціхне навальнічны грай, я прымаю перуноў марзянку, будзе зноў грымлівая гулянка з тостамі за ціхабелы край. На гарышчы сена не прымятае, на гарышчы сёння пахне мятаю, тут і май з зялёнымі маланкамі, тут і чэрвень з душнымі дзялянкамі. І густеецца шмяна браклая, бо недаўна з адзіноты плакала, а цяпер журботная мясцюрыцца і шчакой бліжэй да сена турыцца.
Засыная с умной сиротой, хай я снится теплой сыродой. Тройка, тройка коней имкливых, кольки едешь счастливых, усивые сняги, и тверочуть дороги у студеным поветры. Мне тяжко поверить, что сбегутся круги, что, почувши приволье, полем кинутся кони у разлоги спокою, усивые сняги. Зима хоча хлеба ситного, ёй засеки усе отчини, а лето, что в кузне осилку ворочаться у горачини. Прислухайся, с самой раницы до вечеровой росы куются четырехгранные стозерновые колосы. Я буду люшку закладать, посинела у щеку в уголье. Что тебе мне сегодня рассказать? Чуешь, ветер ходит за угольем, ходит и шукай по ночи, и боится ветер заблудиться. Кто захоча ветру помахчи, от шаленой стюжи затулиться? Об трасе заснеженной голли зновку пойде стежки заметать. А у двоих счастливые сядять и глядять на синее уголье. Темнее пушка за горой, я все собираюсь дойти до тех неизведанных местин, как там отшуть живицы пах, и стромкий вылет от камля зеленокрылого голля. Незадоволенность ношу, мне б только вырваться за круг на ту синюю гору. Там новый старт, там новый бой, там перемога над собой. Вялизной птушки шизое перо на берег гневно выкинуло мора. Ляжит перо, и стольки у им докору тому, кто в небе, та коня уберох. Настоила галинки тишиня, имя твое, галинка, тишиня, и звонит ночь берозами до дня, и ходит вслед берозами до дня. Не ведаю, сустрелася мне ты, светлая такая, як и ты. А може, гэта гулкія масты чужое паўтарылі нам масты. Ды сэрца абмінае забыццё, хоць блізкасці не будзе і ў паміне. На тым краі маста тваё жыццё, маё ж не дайшло да палавіны. Я бяду на сябе наклікаю, і тады в трывозе хай журавлі надо мной крылыкаюць, пакідаючы родны край. І вялізным каўшом мядведзіцы мне не вычарпаць гэты сум, як і верасень вечар вернецца, ды на новую ўжо расу. А дарога такая вялікая, як самотнаму жыць цяпер. Я бяду на сябе наклікаю ў доўгай ростані без цябе. Недзе там тишиня и золоки, и озяблые плечи золушки. Гномы дивные, бородатые, попритихлые зоры кратают. Я прошу, моя зола, золушка, збережи мне чакання золота, каб сышліся стяжыны росные у краіне дорог и ростанял. Там складзём мне повторные каски с далячыняў да веру и ласки. А яга злости полнить торбу мы не возьмем с собой яе. Добра? С моей родимый ветер,
Ты для мяне жаданы гость, найдаражэйшы ў свеце. С тобой мы давние сябры, мы из одного порога. У табе звенять мои бары, у гудзе моя трывога. Ты калыхаў мурох густы и мой надзвінскі верас. Своим дорогам верыш ты, а ў вяртанне верыш. Трэба майму шчасцю вельмі мала, толькі б веру шчасце захавала, каб з дарогі вера не звярнула і ў другога веру ўдыхнула. Бо калі я верай не надзелены, то на што і шчасце і надзея? Новы дзень, каб ад турбот стамляцца, раніца, каб дужым прачынацца. Назову тебе белорусскую, синявокую, белорусую. Назову тебе хмельным веросом, светлой радостью, щирой верностью. Будзе добра тады чакацца мне, где цветуют, буляют акации, где у песнях услоўі дзіўныя, где живу тобой и родзімаю. Знаю, іншага не адбудзецца, нашых рук цеплыня не астудзіцца, не сплыве ракетай да месяца, адчыняюцца весніцы. Дзесьці ты за горадам жывеш, быў за тоцы хрупасткі гарлачык, дзесьці ты за горадам ідзеш, сіні левачыну неба лашчыш. Прашуміць яшчэ зашмат дажджоў, і на тым канцы тугіх вясёлак ты ўбачыш. Верасам прайшоў нехта на асмужаны прасёлак. Вас дваіх атуліць далячынь, а пакуль адзін сінее плашчык, а пакуль чакаеш і маўчыш, сінімі вачыма неба лашчыш. Ідзем у краі узгаданых дарог. Нам зоркі ў небе, як ільдзінкі, дзінькаюць. Гарлая ноч на сплецены гарох, як воўчае зяўро на маладзік. Запамятаем ростані дарог і зоркі, што ў прыціхлым небе дзінькаюць. Рассяны пераніцены гарох, стручасты зелянявы маладзік. Ты чаму мяне не ведлая? Ты бабулі маёй не ведала, ты ў бабулі маёй не абедала, не сядзела ў яе на каленках ані колечкі, ані коленькі, і не чула бабулінай казкі. Калаціла мышка кашку, гэтаму пальчыку кашкі дала, гэтаму і гэтаму, а ты, маленькі, схадзі ў крынічку па вадзічку, табе кашка на паліцы. І цішыня стаіць вакол, і цемра ад пустых акон, і быццам на ўвесь прасцяг у гэту ноч няма жыцця. І толькі на кустах сляпых святлее заліржалы пыл. Яго з дарогі ўзнялі, калі ў порушкі ішлі. Ці я адстаў, ці я прыстаў, ці позна на дарогу стаў, а як жа можна ісці? Павінны зоры узысці. А ты ізноў, як і твае равесніцы, жадаеш незвычайнага ў жыцці. За многа не паспела ж дайсці к дзявочым за чаром хаваным весніцам. Гады, гады, і ўсё ж не вы прычынаю памкнення і чакання на зямлі. Нясуць, як журавінку жараўлі, шчаслівыя табе ключы. Вось зараз адчуць бы такую ціш, нясумную і незатоеную, настоеную красавіцкімі чарамі, як застольная пасля першай чаркі.
Я супоставил бы тебе тиш с хвилинами после споткания, с настроем после оговорки, такой неповторной опошней. А много позднее, горкия, листы принесе пошта. Знямец бы накамлив паруснику, хай мучить душу знемога, бо мне тишини и радости на одного за много. Знаешь, ты в мою верность не вер. Часто верность, як пушун сдаля, як отданность травы, перамер. Пераваж человеше повер и раскинь по прелестных полях. Хай ён трапится пчелам, шлялям, уже у руковые гнезды уплетется. Только ворогу я не отдам свой довер и спогаду сердца. Лягу я на руки медуниц, хай прав'юцца в волосах густых, а ветры далеких навальниц зноў тревожаць неспокойны слых. Так ляжаў, не пропусціўшы танк, хлопец, што прызывалі на вайну, захлынуўся ў полымя атак. Для мяне ўбярог юнак вясну. Ружавелі травы ад зары, и погасли тихие в очах. Грозные военные ветры долго тут блукали по ночах. Косы жаху косятся нажать. Ти тому опали травы низ, а на твары усё яшчэ дрыжать ласковеют руки медуни. Обуяла радость неспокойная, просят руки, просят теплыни. Слухай, осень, у дозоры воина кленами своими охини. Говорить не треба, заборонено, и спевать не треба, зразумей. Пронеси ты над моими скронями ласку листопадовских завей. Хай усё понад землей стишится, хай в очей затеплятся огни. Человек, приклад рукой стиснувши, слухая дыхание тишини. Окромя авторучки у меня автомат. Эта зброя звычайная многое значит. Я живу для родзимы, родзимы солдат. И живу я для рыцарства, рыцар удачи. Я могу по загаду пойти и сгореть, только б гора родзиму мою не сустрела. Яшчэ есть загады, мне у сердце их мець и в походах носить, як каленые стрелы. Ими гордость свою проверяю что день, и отданной сыновней любовью не мею. Приглядайся пильно до добрых людей и вучуся у мудрых разумному умению. Столько много потреб у житси не злечить, и каб день был от пошика вот снотный, горячий, и каб кожны солдатом родзимы мог быть, и шукальникам, рыцарам доброй удачи. У тишини есть некольки тишинь. Есть тишиня, навислой на больнице, готовая маланками пробиться с нагруженных грымотами уши. Есть тишиня больничного покою и тишиня ночи после игрышчау. Есть тишиня перед чарговым боем и тишиня от шахлых попелищау. У тишини великий змест лежит, потребный для меня и непригодный. И я пытаюсь у земли грымотной, с якою тишинёю будем жить. На шалях моих долоняў промняў цяжар, на шалях моих долоняў ласки пожар, на шалях моих долоняў радость земли, на шалях моих долоняў земли слеза.
На шалях моих долоняў за і супраць і за. Паўзлі мы шурпатым снегам, і мгла засцілала неба. Узводныя камандзіры курсантаў у бой вадзілі. Вось гэтым надвеснім раннем і быў я смяротна паранены. Цяпер я ляжу забіты, хоць хлопца мяне забыты. І вечарам з цяжкай стомай адпраўлю я ліст дадому, а пакуль што да адбою забіты законам бою. Хвіліна маўчання, і струны застылі. Хвіліна маўчання, калышацца полымя, вечнае полымя, і слухаюць помнікі наша маўчанне. Сівымі начамі яны намаўчаліся, хоць многа запомнілі, сэрцы запомнілі. Хвіліна маўчання, як цяжка ўсё выканаць, цяжка ўсё выказаць і ўсё перадумаць за гэта маўчанне. Людзі ў атакі калісьці хадзілі, людзі жыццё за радзіму аддалі, за нашы дарогі, за наша мужанне. Людзі, спыніцеся, хвіліна маўчання. Карычневыя дрэвы кроплямі і пупышкамі зацярушаны. Кроплі становяцца важкімі і грукочуць у каранях. А пупышкі, як шматступінчатыя ракеты, спачатку стартуюць з глыбінь ствала, потым у карычневых кедах выбягаюць на ўзмакрэлае голліка і разрываюць абручы пупышак. Лісціначкі, як выпускніцы, што вольна танцаваліся і выйшлі ў зялёную ноч, лагодныя і зыклівыя. Пазней іх пакліча вецер, сухмень апаліць. Ад пылу і ад маланак пасівее зялёнае вецце, а карычневыя дрэвы новай завяззю зацяжараць, і зноў прагрукочуць кроплі ва ўчэпістых каранях. Маманта знайшлі. Людзі, ведаеце, знайшлі маманта. З зямлі выцягнулі такія біўні і такое сцягно, што ніводная істота, апрача маманта, цягаць гэтакія косці не згадзілася б нават на аснове грамадскага даручэння. Маманта знайшлі. А можа, гэты мамант і не быў мамантам, хаця б таму, што калісьці пра яго так ніхто не думаў. А сёння знайшлі маманта. І як жа дасюль пра яго ніхто нічога не ведаў? Ці не мог, ці не хацеў ведаць? Узнімі павекі, сінявокая, бачыш, колькі ўсвіслачы агнёў. Гэта Менск з расчыненымі вокнамі вечарам на бераг узышоў. Белая ад поўдня Беларусь, сіняя ад знішак Беларусь, вечарам на ціхія масты ставіць закаханыя пасты. Мілая, паслухай голас горада, гукі старажытных камяніц, іх жыццё вялікае і гордае высветлена полымем байніц. Белая ад поўдня Беларусь, сіняя ад знічак Беларусь, верыла стагоддзямі баёў у шчасце неадкрытае сваё. Як нам сёння хораша над свіслачу марыць пра каханне і жыццё. Хай нам будзе шлях далёкі вызначан плошчаю, дзе вечнасці касцёр. Белая ад поўдня Беларусь, сіняя ад знічак Беларусь, вечарам на ціхія масты ставяць закаханыя пасты.
Я не настолько мало люблю родзиму, каб ахвяраваць яе шчодрасцю. Зусім нядаўна мы палілі кастры купальня. Чуеце, яшчэ пахнуць кветкі папараці. И адмесены вогнішч і дымы мазніц, бытыя рубчыкі на вушаку, дзе бацька рабіў адмесены вёснам сына. О, як імкнуўся я на гэты парог! І калі вечарэе, знову запальваюцца вогнішчы на знатнай дарагавіне. Іх водсветы у сэрце не пагаснуць. Гаючым цяплом прамянець на зямлі кастрам радзімы, кастрам купальня, кастрам любові і шчодрасці. Край мой, сумленне маё, з народнай песні. Край мой, мое сумленье, радость моя и гордость. Край мой, мое моленье перед бедою и горостью. Полнил свою сявейку зернем со шкодрых прыгаршчаў, будил, развинаешь веки своих казаков и прышлых. Народу своему послугаю жил, працавал и верил. Суседзі яшчэ паслухаюць і песні твае прымераць. Ты сёння на карце свету зялёным кляновым лісцікам, і новыя ідуць паэты з адкрытае векам ісціны.